Яшчэ один выпуск. Прывітанне, шаноўнае спадарства. Это ваше любимое шоу на беларускай мове «Падабайка». Всім прывітанне. Вітаем! Я адразу хочу зрабіць заяву, калі вы крумкач, які глядзіць наш відос, калі ласка, не ўкрадзіце Дашу. Калі вы заўважыце, што палову выпуска нас няма, то гэта значыць, што мяне ўнёс крумкач. И сегодня в студии у нас Александр И- Локплей. Валерия Жывёліна. Сёння у нас з табой дэрбі, бо ёсць гэтая кнопка, якую мы будзем ціснуць сёння. Ну, ты будзеш дакладна, я, можа, там... Што сёння будзе? Сучасная беларуская музыка. Я ж сказала, што гэта значыць, што мы нічога не адгадаем. Будзе гэты новы трек Саладухі. Сучасно. Я ведаю тебе, и ведаю Навибенту, все добре у меня Я сейчас. думаю, ты больш ведаеш ад табе. Ну, я думаю, так. Ну, поехали! А давайте. Я думаю, ты ведаеш. Intelligence August. Yeah. Intelligence August. Простит. Intelligence August. Да. Ну, гэта таксама эпоха. Якое лето? Лето 2019? Ну, так, Мы вайбілі пад гэты трек. Ну, ты ведаеш. Так, я бачила, але не было больш слова паслухаць. у гэтым кавалку. Каця ведае, калі што. Гэта адзін з самых вялікіх хітоў у гісторыі Беларусі. А мне больше падабаецца іх песня «All About Love». А табе? All About Love, а мне вельмі падабаецца з Палінай беларуская песня. Ну, вось ты забрала першы бал, я тебе з гэтым, канешне, віншую. Круто, ну Але круто гэта ж. той бал, якім я б занадта не ганарыўся, тому што гэта ведалі ўсе. Калі вы не ведалі гэту песню, напішыце ў каментарах. Полина? Ага. Ведаеш, давай. Другая вядомая з беларускіх песень. А вось і ўсё, ні слова. Ночка будзе доўгай, гэта Паліна, воўкі, ночка, Месяц Полина. Так. Ну, не я працую у дыстрыб'юцыі музыкальнай. не? Да не, давай. Паліна месяц. Добре. Вось. Месяц будзе доўгім. Полиночку мы любим. Конечно. У яе зараз Тур по Европе? Тур по Европе, але билетаў няма. Солдаты. Ну, красава. Якая лепшая песня? Як ты дакладна? Ну так. У самай першай версіі, просто Так. пад гітару. Якую по экапорту перадавалі. Ну, у мяне ўжо По Bluetooth Bluetooth быў. уже. Месяц будзе доўгі, паблізу толькі злыя воўкі, а ты для іх наіўнай. Я ведаю, але... Бяры. Можна я з тобою абсент? Так. Учора бачила таргет у інстаграмі. Так, ага, ідзе. На канцэрт. Ну добре, ми добре йдемо. Абсент «Можно я с тобой». Ночь в квартире. І калі б мы ўжо загаварылі пра тиктокі і інстаграмы, Ну, і гэта пра бал соцсеткі, ты павінен быў аддаць, гэта забраць. абсент, а можна я з табой. Ой, можна... Дарэчы, я паслухаў некалькі яго песень яшчэ, акрамя вось гэтай самай. Ну, насамрэч, яго ёсць прикольныя трекі. Як вам гісторыя гэтай песні? Ну і сама гісторыя таго, як яна папулярная стала. Рэпрэсіі ў мініяцюры. У мініяцюры? У мініяцюры. Ну, яна стала маштабна вядомая, таму ўжо не ў мініяцюры. Насамрэч, трек топавы, і ён жа адразу ўвогуле быў не пра вось гэтых кацят, шчанят. Постой, а можно я с тобой? Можно я с тобой? С тобой, постой. Бо там сэнс крыху іншы ў гэтай песні, але ну клёва, што людзі пачалі неяк ратаваць жывёл, якія не маюць дома свайго. Ты ведаеш, што такое рылс? Я Конечно, ведаю. Не, ну я ведаю, але каб гэта зрабіць... Я сваю гэта музыку трэба. распаўсюджваю, прыходзіцца ведаць. Такой отстой, постой, а можно я с тобой? І бясконцай песні. Што это за трек? І бясконцай песні.
Это смешная такая. Та-та-та. Ти? И без концепции. Это «Тихий океан», группа «Ночи». Мне падаецца, мяне сёння разносіць просто ў хлам, але я ведаю гэту песню, я ўсе іх песні ведаю. Не, ну добра, я магу казаць, што гэта гурт ночы, але я ж не ведаю, як яго Гурт зваць. ночи про стихи океан. Добра. Добра, ідзем. Новые створяют, я кричу про стихи океан. Я одразу подумала, что гэта Юля, але я не могла узгадаць, что гэта за песня. Гэта песня «Тихий океан» і гэта «Ночы», група «Ночы». Да. Я была на канцэрце, і мне так спадабалася. Гэта такое было клёвае гучанне. Юля стварае вельмі круты вайб, такі движовы, цікавы, нейкі зусім незвычайны. Мне вельмі спадабалася. Дзякуй, Юля. Лепшая песня групы «Ночи»? Так. А, да. Он мне тоже очень нравится, «Ночи не твои». Сердце мучаешь. Лепшая песня. Она вторая где-то вышла. Ну так, у самым пачатку. Грайфест будзе 7 верасня. Мы там будзем граць. Прыходзьце. Вось. Клич ваўчынага сэрца гучны, яны адчуць. Ну блін, ну я все гэта ведаю, чому ти хутчэй ціснеш? Мне просто незручно, бо я під левую руку. Ну, так, У мене левая так. рука менш резкая. Мне правая. Навошта я раблю гэта, калі я ведаю, хто гэта? песня, Ну, я не- сама не ведаю. Да-да. Так Небяспечна. Небяспечна, хай будзе нізкіс. Гурт. Ну, хоть нешта адгадаю, гэта нізкі небяспечна. Суперхіт, просто суперхіт. А ти не ведаєш навык. Боюсь тебе низкис. Не. Безпечна нізкіс. Усім хлопцам давайте праз экран. Спадзяюся, глядзіце нас. Сумуем. Выключайте камеру. Такі вакал, такі мацнейшы вакал, ну і такі стыль, які угадваецца вось так. А што, а якая лепшая песня «Нізкіс»? У іх ёсць клёвая песня, гэта самая загонная песня у выкананні групы «Нізкіс», гэта, як гэта яна? Вызывать такси, спорить или о своем молчать. Спойлер. Ну, вось гэта. Ну, вось Гэта гэта. Вось гэта і правілы дакладу. О, так, і гэты. Падабаецца песня «Інтраверт». Да, класна, інтраверт заўсёды- тоже клёвая. Заўсёды неяк... Вам таксама лягчэй не стане, але, магчыма, вы убачыце ў гэтай песні сябе. Я бачу сябе і цябе. Не, гэта было просто так, каб... Я, до речі, так само не ведаў. Ива Сатива. Так. «Коса» называется песня. Ну, точнее, она поет про кассу, но как бы называется песня почему-то «Коса». Іва Сатіва, коса. Як називається? Коса. Коса. Ну, добре, я б сказала, у Лузі гэта я ведаю, а іншага не ведаю. А, это недавно вышло у яе. Ой, у Лузі-Лузі. Так? Так, О, ти так як просто рандомно супер, сказала. Супер сучасно. Ні, я не ведаю. Походу альбом так называется. Ну, можа, гэта Іва Сатіва сяброўкі? Расці моя коса, Іва Сатіва. Да? До речі, вельмі прыгожы кліп на гэтую песню. Так. Там кліп клёвы, но мне пан падабаецца. Гэта імя ведаю, але ну, не слухаў нічога. Я не скажу, што ведаю шмат, але ў яе таксама вельмі прикольны стыль, такі вайб, цікавыя трэкі. А мне у Івы Сатівы вельмі падабаецца нейкі драм-н-бейс ремікс. Так, ён вельмі папулярны зараз. Но Ведаеш, для мяне сучасная музыка гэта вось, напрыклад, для мяне сучасных гэта альбом Би-2 інамаркі. Сучасных гэта нейкі там альбом бумбокса. Вось гэта сучасна. Тое, што было, ну, дзесьці паміж 2006 і вось паміж 2000 нейкім, ну, мабыць, 15. Вось гэта сучаснае. Астатняе гэта яшчэ не нарадзілася. Астатняе это што будучыня. Так.
Я ведаю, хто гэта, я не скажу Давай. песню. Не назову песню. Молчат дома? А вось гэта эмалірованае судна «Молчат дома». Не? Ну, это молчат дома, да? Я не знаю название. Блин, ну это не судно. Ну это молчат дома. Нюрнберг еще может быть. Ну мы послухаем слово тогда, давай. Зови. Зови. Ну, молчат дома, я Перечеши. песни не ведаю. Я просто не ведаю этой песни. Мали, «Молчат дома». Ты звезды, ты звезды. Ты звезды. Ты звезды. Красиво. А я луна. А я не ведаю, як яна называется. Ну, я ведаю гэтую песню, ну, няхай яна называется «Луна». Молчат дома, луна. Ты звезды. Молчат дома, звезды. Ты звезды, «Молчат дома». Да? Ты ведаешь, кто А это? треба было натиснуть, може, ты звезды. Молчат дома. Гэта самая папулярная рускамоўная група ў гісторыі. Раунд. А, разумееш, у чым сакрэт? А навошта разумець? Просто топ. Мяне вельмі цешыць, што яны такую папулярнасць былі па-за межамі Беларусі. Я насамрэч амаль усе песні ведаю «Молчат дома», але не ведаю іх назвы. Ну, я не камуніст, а дакладна называецца «Я не камуніст». Я, дарэчы, пакуль у гэтым чэлленджы, як казалі бы ў футболе, у становішчы па-за гульнёй. Сонечных дней так Блін, ну я сапраўды самыя лёгкія адгадываю. Солнечный день так Я мало, просто мало, не- но есть. Мне подавалось, Это что- наша, блин, как ее? Ксюша Ситник? Нет, другая наша, но наша. Солнечных дней так. Анна Шаркунова, «Миллионы больших сердец». Мало, но есть. Солнечных дней так. Здараецца і такое, каб я ведала, каб гэтая песня была ў сучаснай спявачкі. Ганна Шаркунова, песня «Счастливых людей». Пам-пам. Песня хороших людей. Песня счастливых людей. Анна Шаркунова, песня «Счастливых людей». Чамусь... Солнечный день так мало, но есть. Там еще клип такий, де дзяўчынка складае там Менск з Лего, і яна така... Ну, короче, класны кліп, яго ведаюць усе. Кроме мяне. Ой. Александр, ты снимался в клипе? Не, я не здымаўся. Была смешная історыя, што мне не вельмі падабалася гэтая песня. А ў выніку... Да, это же супер вообще. Выніку супер проект Я плачу под ним атрымаўся. всё время. Супер кліп, супер песня, усё атрымалася на 100%. Ну, я могу пералічыць, канешне, усіх, хто там спявае, але... А, ну так, там же у клипы. Вы так само снимались. Таких, как мы, не берут в космонавты. Мы кожны раз улетаем на завтра, кожны к своей знижке. Нас мало, но есть. Ну, я пыталась адаптировать. Я ждал. Было похоже на фонк. LJ. Я ждал. Никитата. Ой, песня. Хто? Никитата, так это фонк. Это зараз вельмі модно. Добра. Рилсы под их снимать. вельмі. Добра. Я ждал. Всю жизнь сигнал любить. Это Никитата. А песня называется Сигнал. «Тайм-аут». А что за песня? Тайм-аут, так? Там по-беларуску пелі? Не. А, по-ангельску. По-российску. А, ёпта. А гучыць по-заходнему, По- до по-заходнему, речі. так. Ну і клёво, это ж добре. Любить. Тайм-аут, baby. Тайм-аут. Увы. Клевая песня. Гэта песня «Сігнал» аўтара... Можа, гэта нейкая альтер-эго цім беларускіх? Мне падаецца, што мы не ўзгадаем. Ну, я таксама, я не ведаю, што за аўтар. Гэта вялікі тик-ток-хіт. І ўвогуле мне вельмі падабаюцца песні Никитаты. Ну, вельмі клёвы, ён так качае вельмі класна. Просто нажми delete, удали все, что тебя так ранит. На меня не чапае гэтая лірыка, ведаеш? Ну, гэта Але такая гэта пацанская карысна, прыгожа, но мяне не інтэлігентна кранае. даволі. Гэта не бабкі, сучкі, блонды, гламуры, брюнеткі. Фонк гэта насамрэч вельмі прикольна. Фонк — гэта будучыня. Тайм-аут, baby. Тайм-аут. Увы. Я знал, что
рука близко была, но это а что ты? офсайд. Сейчас будет стыдно. Да нет, это Гэта Наві бэнд. Мы проснемся іншымі, боже, як было Прачнемся, б- прачнемся. прачнемся. Ну давай, подумай, Ребят, что за песня. Миллионы больших сердец. Іншими. Классная песня. Паколькі выканаўцы гэтыя, яны дастаткова, яны яднаюць людзей, таму мы не будзем тут зараз спрачацца за гэтыя балы нейкія, якія ўвогуле ніяк не паўплываюць ні на твоё, ні на маё жыццё. Таму мы ціснем кнопку і на лік 3 кажам адразу выканаўца, а пасля песню. Раз, два, тры, гэта Наві! Бэнд. Песня іншымі! Это Наві Бэнд, гэта вельмі важна. Якая іх лепшая песня? Вось гэта песня, яна, напэўна, моя самая любімая, але яшчэ зараз з'явіліся песні «Прабач» і «Мама». І гэта таксама трэкі, якія, ну, ты так слухаеш, і ўсё, у цябе так внутры ўсё вось так вось робіць. Лучшая песня с первого альбома. С первого альбома, давай. моей душе Фа-фа-фа. остается след. Я лечу к тебе, больше силы нет. Еще у Ксюши была Вы песня. поняли. Закрой глаза, пусти рассвет. Знаешь, твои слова застыли. Напишите абавязкова ў каментарах, што з вами робяць песні Наві і якія песні, якую песню адну, да? Вы любіце больш, крыху больш, чым астатнія. Из апошних мне подобается «Пробач». Пробач, классная песня. Шопен топ. Шаришь? В очі окутав дим, спи мене бачив сни, ми прачнемся іншими. Лера, красава. Не шакана. Я лечу, что ты Дякую. эксперт. Вельмі былі рады сённяшняму выпуску, так як я у ім як рыба у вадзе. Вось, а я як магла, так і зрабіла. Дзякуй вам за тое, што паглядзелі нас. Як вы бачыце, Дору не захапіў ніякі крумкач. Дзякуй, гэта было вельмі цікава і насамрэч шмат сучасных класных песень. Спадзяюся, будзе яшчэ больш. Ёсць чым ганарыцца. Пішыце свае улюблёныя песні. Сучасныя. А можаце любыя беларускія песні. Мы вас заклікаем ставіць лайки, пісаць каментары і пісаць свае ўражанні ад гэтага відоса. Таксама, калі ёсць нейкае такое жаданне, можна стаць спонсорам гэтага канала, каб развіваць такі вось беларускі контент. І, канешне, слухайце беларускую музыку. Давайте рабіць класную сучасную музыку. Калі ёсць нікому невядомыя маладыя выканаўцы, скіньце мне дэмкі, я вам бесплатна зраблю прадакшн, калі будзе класная песня. Все, ставьте подобайки и глядите. До новых сустрэч. Пока. Убачимся вельмі хутка. До новых встреч. До свидания. Прощай, Моя последняя любовь, прощай. В этот раз навсегда прощай. Больше я не сумею полюбить никого, полюбить никогда.